Мотильок, мотильок. Ой, який пригожий отрымливается. Ой. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, я так сумую по лете. Так хочется, каб мотильки з'явилися і упригожили шэры восеньскі дзень. Добрый вечер, Яна. Привітання, дзяўчынкі і хлопчыкі. Привітанне, Буслік. А што гэта ты такое каляровае малюеш? Мотилька. Такі пригожий мотильок усе лето лятаў над маімі кветкамі. Ой, один у один. Якраз такі і лятаў. Ён сам быццам кветачка. Гэта ты добра прыкмеціў. Мотильок вельмі пригожы. А дзе ён зараз? Куды паляцеў? Мотильки восенью кладуцца спаць і спяць да самай вясны. О, як мішкі. Прыкладна так. Ты ж бачыў, якія крыльцы ў мотылькоў? Ім нельга на мароз. Крыльцы ў іх быццам шаўковыя. Так і ёсць. Вось уяві, што я выйшла зімой у шаўковай сукенцы на вуліцу. Ой, бррр, адразу змерзнеш. Таму мотылькі знаходзяць цёплае месца ў доме, складаюць свае крыльцы быццам коўдры, ды спяць. Цікава, якія сны яны бачаць. Вядома, самыя летнія кветкавыя. Мотылькі ўзгадваюць, як кружылі над кветкамі ў вальсе. Ой, мотыльковы вальс. Гэта так прыгожа. Буслік, пасядзі тут, мне яшчэ фламастер спатрэбіўся. А ты глядзі, каб ніхто да майго малюнка не набліжаўся. Ды і глядзець яго пакуль што нікому не дазваляй. А чаму? Таму што малюнак яшчэ не завершаны. Калі скончу, запрашу ўсіх на адкрыццё выставы. Ой, значыць, у цябе будзе многа карцін? Пакуль не ведаю. Але выстава адной карціны ў хуткім часе адбудзецца дакладна. Буслік, ты мяне загаварыў зусім, а мне бегчы трэба. Усё, сядзі тут, я хуценька. Ой, а я таксама на мотылька падобны. І кветкі я люблю, і ў мяне таксама крыльцы. Ой, Янка, гэта ты? Ой, ды хто там шапаціць? Ой. Буслік, я вярнулася. Ой, як добра. Ты чаго так доўга? Ды я мігом. Пачакай. Ты ў свой пакойчык хадзіла? Вядома. А чаму ты пытаешся? Ой, ну так, просто. Дзіўны ты, Буслік. Сам усё добра ведаеш, а пытаешся. Буслік, а прынясі мне, калі ласка, нажніцы. Я хачу зрабіць арыгінальны край карціны. Зараз, а дзе яны? Паглядзі на паліцы, яны там заўсёды ляжалі. Ой, не, Яночка, іх там дакладна няма. Як? Я сама іх там паклала. Буслік, паглядзі уважліва. Ой, не, я туды не пайду. Куды? Табе да палічкі цяжка некалькі крокаў прайсці. Не хочаш сяброўцы дапамагчы? Хіба не бачыш, я занятая? Не, толькі не гэта. Ой. Буслік, што з табой? Нічога, але туды я не пайду. Так, вылазь пад стола. Вылазь і расказвай, што там? Хто цябе напужаў? Там... Прыслухайся, хтосьці сядзіць і шамаціць. Шамаціць хтосьці. А калі там пачвара, і ў яе вялізныя кіпцюры і страшэнная пашча? Не выдумляй, калі ласка. Ой, а калі яна яшчэ і кусаецца? Ай, Буслік, бяжым! Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. А вы не бачили тут мотылька? Дзядулечка, прывітанне!
Ага. Який мотильок! О. Ратуйте нас! Почакайце, почакайце, мае даражэнькі. Каго і ад каго ратаваць? Ратаваць нас ад таго, хто сядзіць там, О. у кутку. Там хтосьці так шамаціць! Нам здаецца, што ён з вялікімі кіпцюрамі і страшэннай пашчай. А калі ён возьме, ды выскачыць! Ды як пакусае! Ці адразу праглыне! Дзядуля, хутчэй, бяжы! Почакайце, почакайце, даражэнькія. Я, здаецца, пачынаю разумець, хто там сядзіць і хто вас палохае. І хто? Матылёк! Дзядулечка, вы не жартуеце? Ды не, я ішоў да вас і сустрэў матылька. Ой, такога летняга, з кветкі! Менавіта так. Ён мне паспеў расказаць, што вельмі утульна спаў у нашым пакойчыку. Ой, за кніжнай паліцай. А матылёк не сказаў, ці бачыў ён сны? Я ўпэўнена, што яны бачаць толькі летнія сны. Кветкі, ручаі, сонейка. А ў нашым пакойчыку так цёпла. Вось матыльку падалося, што ўжо прыйшла вясна. Ой, ён прачнуўся і пачаў лятаць? Менавіта так. Палятаў і зразумеў, о, яшчэ не вясна, бо у яго ўсе сваякі спяць. І матылёк адправіўся зноў за палечку адпачываць? Менавіта так і было. Вось ён там і шамацеў, пакуль укладваўся. Вось яно што! А мы ўжо такога надумалі. Самі надумалі і самі напужаліся. Як кажуць, у страха вочы вялікія. З маленькага матылька зрабілі вялікага монстра. Добра, што вы, дзядулечка, прыйшлі і ўсё нам растлумачылі. Вы ж мае кветачкі. У наступны раз адразу, калі ласка, гаварыце, што вас непакоіць. Я вам дапамагу. Ой, развею усе вашыя страхі. Дзякуй, дзядулечка. Ну, а зараз давайце глядзець мультыплікацыйную казку. Ой, а матыльку мы спаць не перашкодзім? Не, ён ужо сцішыўся, значыць, моцна заснуў, таму можна глядзець мультфільм. А зараз самы час чысціць зубкі, мыць тварыкі і адпраўляцца ў ложачкі. Самых прыгожых усім сноў. Я хачу ўбачыць вальс матылькоў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины, ура!